Всем привет! Белорусские артисты в своем протесте не останавливаются ни на день. 25 часов в сутки работает и Белорусская рада культуры, которая делает все возможное и немного больше для победы белорусов. Спасибо и вам, что поддерживаете белорусских деятелей культуры. Переходите по ссылке в описании, оставляйте лайки и подписывайтесь на канал. А мы продолжаем бить молотом искусства по скучным формам бескультурья. Это Маланка Арт, и сегодня мы посмотрим, какие культурные формы нам предлагает Минск. И начнем с пласт-формы. Это фестиваль пластического театра и современного танца, который проходит с 23 августа по 1 сентября. Программа фестиваля традиционно делится на две части. Образовательная, туда входят лекции, мастер-классы и, собственно, театральную. Вы заметили, что в первой части есть странное слово «лекции»? Фестиваль танца и доклад? Более того, вы только послушайте, что за темы у этих лекций. Современный танец, усталость от 2010-х, жест отчаяния, метафизика неустроенности человеческой жизни в спектаклях белорусских хореографов, пространство, понятие и составляющие в контексте хореографии, но и моя любимая циркизация театра. Что удивительно, на пластформе в театральной программе есть и детский спектакль, и рассуждение о душе, юбилейный инжест и музыка без нот и стилей. Но в этом году наибольший ажиотаж вызвала именно образовательная часть программы. Что это за странные люди, которые ведут такие странные, но вместе с тем популярные лекции? Сейчас поговорим с одним из них, театральным критиком, педагогом и журналистом Алексеем Стрельниковым. Как вы думаете, почему такой высокий, такой ажиотаж на образовательную часть фестиваля «Пластформа», а на выступление билетов еще очень много остается? Ну, я, па-першае, сказаў бы, што звычайна у традыцыях нашага тэатра квіткі на спектаклі якраз набываюцца у апошні момант. Людзі вечар у вечар вырашаюць, на што схадзіць. А адукацыйныя праграмы, яны увогуле апошнім часам у Мінску, у Беларусі вельмі папулярныя. Людзі прызвычаіліся хадзіць менавіта на лекцыі, на нейкія публічныя размовы і іншае. Таму мяне гэта не здзіўляе. І на іх якраз месцаў звычайна не хапае, таму што яны праходзяць як бы бясплатна, і ўсе ведаюць, што хутка скончыцца, трэба спяшацца. Вось. Я не магу сказаць, што тэмы лекцыі, якія сёння мы там прачытаем, яны чымсьці такі выбітна у якасную сторону адрозніваюцца ад таго, што рабілася мінулыя разы. Але мне здаецца, у асноўным ажыятаж можна патлумачыць тое, што мы вельмі даўно не бачыліся, як бы і арганізатары, і крытыкі, тэатразнаўцы, і публіка, і будзем рады пабачыцца зноў і пагаварыць пра штосьці цікавае. Вось. І мне здаецца, што тое ж тычыцца ў нейкай ступені саміх спектакляў. У гэтым годзе ўпершыню пластформа мае грант ад Міністэрства культуры, але цікавасць да фестывалю нібыта падае. Ці сапраўды гэта так? Ці ходзі глядач на гэтыя спектаклі ахвотна, ці падае цікавасць з цягам часу? Я памятаю ажыятаж, які быў на першых фестывалях пластформа, калі сапраўды было такое адчуванне, што у залю, канцэртную залю палаца чыгуначнікаў там набілася палова альтэрнатыўнага Мінска. Зараз такого адчування няма, сапраўды. Але мне здаецца, што альтэрнатыўны тэатр, альтэрнатыўныя формы тэатра, яны развіваюцца і атрымліваюць усё большую і большую папулярнасць толькі калі яны звязаны нейкім чынам з тэатрам папулярным, масавым. То бок, хореографы ці нейкія эксперыментальныя рэжысёры. Ён зрабіў адзін, другі, трэці эксперыментальны спектакль. І потым
прадусеры даюць ему нейкі шанец паставіць штосьці на Брадвеі, і далей ён там ідзе ў Галівуд ці штосьці яшчэ. У Беларусі такой лесвіцы няма. І па сутнасці ты робіш адзін, другі, трэці спектакль, ты застаешся па сваім у альтэрнатыўнай тусоўцы. Шмат у чым таму, што ў нас няма вось якраз тэатра шырокага, папулярнага. І як бы выходзіць эксперыментатарам потым няма куды, няма той вось, не ведаю, шырокай публікі, да якой можна прыйсці. І гэтым абумоўліваецца тое, што як бы андэграунд застаецца андэграундам, людзі варацца проста ў сваім соку, і у выніку рана ці позна адбываецца застой. Я на сваёй памяці памятаю, як выдахся нейкі эксперыментальны запал сярэдзіны 2000-х. Вось пачалася, напрыканцы 2000-х пачалася хваля харэаграфічнага тэатра. І мне здаецца, это нармальна, што зараз яна ідзе на спад, і гэта можна ўжо канстатаваць. Зараз пачалася такая буйная хваля захаплення сучаснай драматургіі. І калі і ў гэтага феномена не будзе выхаду на вялікую сцэну, то захлынецца і яна. І проста ва ўмовах, калі тэатр не развіваецца з пункту гледжання з нейкіх такіх вялікіх пляцовак, калі не расце колькасць тэатра, калі цяжка працягваць нейкую тэатральную справу, і все утыкаецца у некалькі тэатральных будынкаў, якія куды нікога не пускаюць, то, на жаль, тэатральны працэс цалкам ён будзе кіснуць і все. Они всю жизнь играют неправильно, без слов, без сцены, без денег, зато всегда со зрителями. Говорят телом. Согласно творческим принципам коллектива, тело первично, оно самое близкое, что есть у человека. Никогда не работают в угоду интересам публики и начальству, делают только то, что нравится. Вы еще не догадались, о ком идет речь? Это все касается пластического театра «Инжест», который в этом году отмечает 40-летие. Объясняя особенности своего театра, его руководитель Вячеслав Иноземцев говорит: мы считаем себя театром пластического гротеска, иногда клоунады, так понятнее, с элементами танца и акробатики. Участниками «Инжеста» создано несколько десятков спектаклей, каждый из которых становится, как в школе, новым классом в постижении искусства пластического театра. Они давно признаны и любимы не только у себя в Беларуси, но и во многих странах мира. Им рады на фестивалях и всегда тепло принимают. Пластформа не исключение. На нынешнем фестивале «Инжест» представит спектакль «Экстрадиция к дну рождения». Постановка не является традиционно фиксированной, а представляет собой серию импровизированных перформансов, исполненных участниками театра в различных нетеатральных местах, будь то улица или фабричный цех, двери сарая, крыша или стена дома. Все, по мнению артистов, может стать импульсом для рождения особой пространственной драматургии, возникающей из слияния противостояния тела актера и пространства. Общим для всех экстрадиций является использование экстрадиционных приемов и эстетики, пластической импровизации, карнавального гротеска, танца Будда. Автор идеи спектакля, режиссер и исполнитель главной роли Вячеслав Иноземцев. Надо удивлять и удивляться. Излишняя уверенность в понимании окружающего мира вредна. Так звучит еще один творческий постулат артистов пластического театра «Инжест». Семь лет назад, благодаря фестивалю «Полночное зянье», у белорусов появилась прекрасная возможность знакомиться с киноискусством стран Северной Европы. С каждым годом диапазон фестивальной программы становится разнообразнее и привлекательнее, начиная с новых полнометражных художественных фильмов и заканчивая показами сферического кино в планетарии. Да-да.
О фестивальной программе этого года побеседуем с основательницей и директором «Паўночнага ззяння» Волей Чайковской. Я знаю, что вы в 7-й раз уже проводите фестиваль «Паўночнае ззянне». Второй раз он проходит в онлайн-режиме. Есть ли какие-то изменения в связи с вот этим онлайн-режимом? Если в прошлом году это было впервые, то сейчас уже второй раз. Расскажите подробности, насколько это легко, трудно. Ну так, сапраўды фестываль сёлета пройдзе з 20 па 30 верасня, другі раз у фармаце онлайн, і наогул гэта 7-е, як мы кажам, выданне кінафестывалю «Паўночнае ззянне». В мінулым годзе мы так вельмі экстрана вымушаны былі змяніць фармат, тому што фестываль пераносіўся спачатку з-за пандэміі, потым з-за блакады інтэрнэту і такіх крывавых падзей у Беларусі 2 разы. З красавіка на жнівень, са жніўня потым на кастрычнік, і мы мусілі перайсці з офлайн-фармату ў онлайн-фармат і рабілі проста ўсё з нуля, увесь абсолютно development за 3 месяцы. Сёлета мы, ўжо маючы нейкі досвед мінулага года, платформу сваю паляпшаем, і, напрыклад, адным з галоўных, ну, канешне ж, у нас новы дызайн, вельмі такі стылёвы, класны, і які адпавядае сёлетняму слогану «Кіно ідзе». Воля, скажите, ці можете вылучыць некалькі фільмаў з праграмы, якія б вы параілі і чаму беларускаму гледачу? Вядома, ну вот я па першую чаргу звярнула зноў-такі увагу на дакументальную праграму. У нас будзе дакументальная стужка, дакументальны баёпік, які называецца «Алта» фінскай рэжысёркі Вірпі Сутары. Гэта фільм пра бацьку скандынаўскага дызайну Алвара Альта. Вот калі ведаеце, такі у Ікеі ёсць такое крэсла з 4 ножкамі, кругленькае, так адмыслова яны размешчаны, то бок, мне здаецца, все гэта просто крэсла ведаюць. Заснавальнікам і стваральнікам гэтага крэсла з'яўляецца Алвар Альта, але першапачаткова ён прыдумаў яго з 3 ножкамі, а потым Ікея мадыфікавала гэтую ідэю. Таму даведацца пра гэтага рэжысёра і пра то, якую ролю ягоная жонка адыгрывала ў ягонай прафесійнай кар'еры, у ягоным творчасці. Я думаю, вам будзе вельмі цікава. Таксама вельмі цікавы дакументальны фільм, які называецца «Песня под назвай «Ненавість». Гэта ісландская стужка рэжысёркі Анны Хільдур. Гэта фільм пра ісландскі гурт «Хатари», які выступаў ад Ісландыі на Еўрабачанні, і там нарабіў вельмі шмат шуму. І ў нас, дарэчы, непасрэдна звязаная з гэтым фільмам непасрэдна будзе звязаная дыскусія, якую будзе весці Максім Жбанкоў, якая будзе прысвечана арт-мерапрыемствам як платформам для арт-сацыяльных і палітычных выказванняў, тому што «Хатари» на Еўрабачанні выкарысталі літаральна як такую платформу для пэўнага стейтменту, вельмі такога вострага, тому што они там выказваліся наконт ізраільска-палестынскага канфлікту і падтрымлівалі Палесціну. Ну і ўвогуле гэта вельмі таленавіты фільм пра ісландскі гурт. Мы ўсе ведаем Бьорк, мы ўсе ведаем Сігур Рос, мы ўсе любім ісландскую музыку. Вот «Хатари» абсалютна іншы па жанры музычнымі па стылі гурт, але не менш таленавіты, не менш правакацыйны і дакладна варты ўвагі. Гэта дакументальны фільм таксама. Ну і, можа быць, яшчэ адзначу нарвежская стужка, якая называецца «Эфект Герца», па-ангельску «Oh, it hurts». Такая гульня словаў тут назіраецца ў назве, пра тое, як гукі уплываюць на свядомасць чалавека. Там у прыватнасці прыводзяцца розныя прыклады інфармацыйныя з гісторыі, з рознага кшталту гісторыі пра тое, як гук можа, напрыклад, выкарыстоўвацца для таго, каб маніпуляваць свядомасцямі масаў. І таксама з нагоды гэтага фільму у нас будзе вялікая дыскусія з гераіняй гэтага фільма, якая якраз такі вывучае феномен Герца, эфект Герца, як мы яго называем, тое, як гук уплывае на свядомасць чалавека. І мадэрыраваць гэтую дыскусію будзе Руся.
канешне, жарт, таму што хто ж яшчэ можа пра гук і пра голас і пра ўплыв гэтага ўсяго на свядомасць расказаць лепш, чым Руся. А наконт дэбюту. Я ведаю, што і ў вас таксама у гэтым годзе дэбют, рэжысёрскі дэбют. Ваша карціна прадстаўлена таксама на фестывале. Раскажыце пра яе падрабязней, калі ласка. Ну так, ну уже нават хтосьці з маіх сяброў пасмяяўся, што гэта карупцыя, што на паўночным зяне, які я заснавала мой фільм. Ну, на самай справе Антон Сидоренко, які адбірае беларускую праграму, доўга мяне ўгаворваў гэты фільм паказаць, бо я не толькі, як бы так скажам, саромілася яго паказаць, ну але і таксама я думала, о, не, ну на паўночным зяне гэта ж як бы фестываль, які я ўзначальваю, ну гэта вельмі асабістая гісторыя. Наколькі я ведаю. Да, гэта вельмі асабістая гісторыя. Гэта фільм, які я зрабіла падчас навучання ў балтыйскай школе кіно і тэлебачання. Я скончыла магістратуру тут у мінулым годзе і рабіла, ну, мы так называем персанальны фільм, фільм на асабістую тэму пра маіх бацькоў. Здымала ў Віцебску сваіх бацькоў. У мяне такая непростая сям'я і непростая сямейная гісторыя. Шмат чаго давялося пераадолець, і шмат сесій з псіхатэрапеўтам перажыць для таго, каб некаторыя рэчы траўматычна адпусціць. Вот. Ну і гэты кароткі фільм на самай справе, хаця выглядае даволі жорстка, мне дапамог вырашыць шмат пытанняў з маімі бацькамі у тым ліку. Таму да, гэта персанальная гісторыя. То бок гэта культура як тэрапія. Мастацтва дапамагае нам справіцца з нашымі унутранымі трабламі. Да, я просто перакананая, што мастацтва, кіно, літаратура, драматургія, гэта паэзія таксама. Ну, гэта выключна тое, што дапамагае пазбаўляцца ад нейкіх такіх тараканаў, комплексаў і траўмаў. І, ну, ты не... Это мне давалося ведаць, як шмат хто кажа зараз беларусаў, што як скажем так, доўга маўчала, да, доўга даходзіць да таго стану, каб перастаць баяцца гаварыць. Ну вот, каб перастаць баяцца гаварыць на траўматычныя тэмы, звязаныя там з гісторыяй уласнай сям'і, это таксама такі вялікі крок на самай справе, і гэта можа адбыцца толькі пасля таго, як ты праходзіш пэўны шлях. Па водгуках я ведаю, што гэты фільм вельмі цікавы будзе дакладна жанчынам майго ўзросту, жанчынам маладзейшым ці жанчынам старэйшым, для таго, каб, можа быць, гэты фільм надасць ім больш смеласці пагаварыць са сваімі бацькамі ці вырашыць нейкія свае асабістыя пытанні. Таму што в тыя водгукі ад жанчын, які паглядзелі гэты фільм, які я ўжо атрымала пасля паказу гэтага фільма на іншых кінафестывалях, вельмі станоўчы і вельмі такі, ну, як мы кажам у фем-тусоўцы, empowering, да? Яны надаюць жанчынам пэўныя сілы, пэўныя сілы гаварыць сваім голасам, гаварыць на складаныя тэмы. Таму вот для мяне гэта выключна пра female empowerment, пра такую жаночую салідарнасць і пераадоленне. Ну, некаторыя водгукі былі такія, што хтосьці паглядзеў і сказаў, што вау, круто, так у маёй сям'і яшчэ, аказваецца, не так все было і дрэнна. Может быть, усё пазнаецца ў параўнанні, і для кагосьці гэты фільм стане такім штуршком для таго, каб усвядоміць, што, ну, можа быць, сапраўды не так усё дрэнна. Ну, задумацца пра нейкія тэмы. Мультипликационный трейлер фестиваля выполнен вышиванкой белорусской художницы Руфины Базловой. Про Руфину мы немного рассказывали в первом выпуске «Маланки Арт». Музыку написал финский, уже культовый композитор Jaakko Eino Kalevi, а голос принадлежит белорусской оперной певице и актрисе Дарье Новик, которая совсем недавно принимала участие в арт-терапии, музыкально-театральном лагере. Да-да, бывают и такие. Который организовал музыкант Сергей Догушев. Он успевает не только поддерживать своих земляков, но и популяризировать белорусский фольклор, выпускать новые песенники, выступать с концертами, организовывать детские образовательные проекты и даже сочинять оперу. Вельмі доўгі час вы цікавіліся і грунтоўна так працавалі з фальклорам беларускім, але я
чуў, што зараз ідзе праца над операй. Ці гэта так? Як яны суадносяцца? Гэта ще адзін праект, гэта музычная тэатральная рэзідэнцыя разам з Юрыем Дзіваковым і з Тетянай Дзіваковым. Мы зрабілі такі летнік, вось он толькі скончыўся, і фіналам гэтага летніку была пастановка оперы, такой міні-оперы, як рэакцыя на эмацыйны стан. Яна так і называецца, эмацыйная опера ў 5 частках, дзе эмоцыі такія цяжкія, там жах, страх, дэпрэсію, все ператваралі в творчасць. І вось гэта стала вынікам стварэння гэтай оперы. А вось што адбываецца з фальклорам? Ці патрэбны ён зараз каму-небудзь? Ці наадварот атрымаў нейкі імпульс для развіцця? Ці пазабыты, пазаброшаны? Што з ім, з фальклорам і цікавасцю? Агулам я працягваю сваю дзейнасць накіраваную на Беларусь, і адбываюцца здымкі обрядов белорусских, например, и презентуется все нам на канале «Традиция». Потом проект традиционных белорусских строев, песен. И это мое настолько, что весь час я с этим живу. Например, я могу спокойно читать книжки по обрядах, по фольклору. У меня там вся библиотека, которая находится в Минску, я ее не хапаю, але мне ее часом уже перевозить и сюда, в Варшаву. Ну і в прынцыпе гэта як то, што суправаджае жыццё. Ідзе цыкл, каляндарны цыкл. Зараз сканчаецца лета, так? Мы спяваем жніўныя песні. Песня, якую я апошнім часам прэзентаваў і папулярызую, это «Літа-літачку». Ее можна пачуць в розных інтэрпрэтацыях, напрыклад, як мы спявалі разам Іван Кірчук, Марго Леўчук і я. Есть нават кліп на ютубе. Это якраз песня адпавядае гэтаму часу. І яно сапраўды неяк рэзануе з нашымі эмоцыямі, з нашым душэвным станам і з парой году, так, і з часам, які зараз адбываецца. Нягледзячы на тое, што песні маюць там сотні гадоў, яны актуальны і зараз. А польскі глядач ці разумее фальклор, які вы выцягнулі з беларускіх вёсак, з беларускіх старадаўніх абрадаў і песень? Так склалася, што я не так актыўна ў Польшчы, напрыклад, займаюся папулярызацыяй традыцыйнай беларускай музыкі, але гэта ўсё наперадзе. Я планую стварыць тут нават школку традыцыйнага мастацтва, каб праходзілі і заняткі па спевах, і сам я граю на розных народных інструментах. І то, што раблю, так, я вельмі актыўна выступаю на канцэртах, прэзентую. Зараз стварыўся новы наш праект пад назвай «Існа Тріо». Ён зарадзіўся тут, у Польшчы. Гэта 3 музыкі: Андрей Евдокимов, Алексей Варсоба і я. То бок з майго боку ідзе музыка такая фолькавая. Фолька, я играю на колавай ліры, граю на розных традыцыйных духавых інструментах беларускіх. Ну і спяваю часам, вось дадаю такі этнічны элемент в нашу музыку. Irgiditoyai patarya shrauti nimendava tam sadne tu bedante ash beshilde В этом году исполняется 120 лет со дня рождения дедушки Левона Вольского, писателя и переводчика Виталия Вольского, который перевел на белорусский язык известный эпос Гёте «Рейнеки Лис».
И вот семейная пара, белорусская актриса Валентина Гарцуева и немецкий актер Жан-Марк Биркхольц создали проект, в котором соединились немецкий и белорусский языки. И выпустили читку-сериал, который полностью доступен в видео и аудиоформатах. Мы все ссылки прикрепляем. Also wandelte Braun auf seinem Weg zum Gebirge, stolzen Mutes dahin. Drum wählet das Beste, kommt und folget mir nach, sonst möchte es euch übel bekommen. Браун-мядзведь вандраваў сваім шляхам да гораў высокіх. Калі тут застанецеся, пані, весельней вам не мінуць. Я вам раю вельмі сур'ёзна гэта абдумаць як след і са мною пайсці неадкладна, бо калі вы не захочаце, кепска вам будзе, мой дружа. Кстати, сказки записывают не только профессиональные актеры. Приходят новости из самых глухих уголков Минска. Жители квартала Магистр, такое культурное гетто, записали серию аудиокниг «Каски магистра». Первую сказочку уже можно слушать. И не забывайте поддерживать белорусских творцев репостами и донатами. Сделать это удобно по первой ссылке в описании. И да пребудет с вами сила! Стена памяти Виктора Цоя ожила в Минске. Произошло это благодаря 19-летнему программисту, который на основе технологий дополненной реальности создал проект Orwell. Это мобильное приложение позволяет делать рисунки на стене Цоя живыми. Благодаря программе фотографии при наведении на них телефона превращаются в видео и начинают играть соответствующие композиции группы кино. Ну а знаменитая цоевская «Перемен» все чаще и чаще в последнее время звучит на народных инструментах. Эта песня, год назад ставшая гимном белорусского протеста, за последнее время трансформировалась в знак солидарности с участниками фэнтези-фолк-группы «Ирдорат». Не успел завершиться концерт-демонстрация в Берлине с участием немецкой фолк-рок-группы «Корвас Коракс». Компанию поддержки подхватили украинские музыканты Наталья Хиенко, Вера и Антон Бреннер. Во время празднования Дня независимости Украины они также сыграли «Мы ждем перемен» на волынках. Судьбой музыкантов группы «Ирдорат» заинтересовался и легендарный российский рок-музыкант Борис Гребенщиков. На своей странице в Фейсбуке он выразил обеспокоенность в связи с арестом белорусских музыкантов. Когда мы готовили этот выпуск, пришло печальное известие. Умер поэт Олесь Рязанов. Откройте и прочтите его необычные, глубокие стихи. Прощание с поэтом состоится завтра, 28 августа, в соборе святых Петра и Павла. На заинелым трамвайном окне хтось написаў: «Я кахаю». Усе пазіраюць на свет праз гэтыя словы. Олесь Рязанов. Встретимся через неделю в программе «Маланка Арт». Берегите себя.